Вітаю вас зноў, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Сёння ў нас у гасцях эканамістка Аліса Рыжыченко. Вітаю, Аліса. Прывітанне. Будзем разважаць пра тое, чаму беларускія заробкі ўжо не вабяць нават мігрантаў, як дзяржава пачынае вытрасаць валюту з-пад падушак грамадзян, і ці варта бегчы ў абменнік прама зараз. Я нагадваю, што вы можаце быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні ў чаце пад нашым стрымам, рабіць гэты эфір яшчэ больш цікавым, калі для вас гэта бяспечна. Адразу да пытанняў. Улады плануюць прывесці 5000 рабочых з Узбекістана для працы ў Віцебскай вобласці. Чаму стаўка робіцца ўсё ж такі менавіта на імпорт працоўнай сілы, а не на паляпшэнне умоў для саміх беларусаў? Ну, перш за ўсё, мне кажется, гэтая навіна ўжо не так актуальна, таму што мы бачылі, што правязлі больш за 200 граждан Узбекістана, якія адмовіліся працаваць у Беларусі, таму што ім абяцалі больш заробкі, але калі яны прыехалі ў Беларусь, яны зразумелі, што ім не заплацяць больш за $500. А гэта сярэдні заробак ва Узбекістане, і таму для іх няма сэнсу ніякага працаваць у Беларусі. Больш за тое, они сказалі, што гэта $500, так, з якіх трэба заплаціць за жытло, дзе яны жывуць, набываць нейкія рэчы, нейкую там вопратку сабе, так, нешта есці, увогуле нічога не застаецца, атрымліваецца, навошта тады мы прыехалі. Але я кажу, што планы наконт прывесці 5000 рабочых яны яшчэ застаюцца, тым не менш. Так, планы яны заўсёды, ведаеце, у нашых чыноўнікаў шмат планаў, якія потым не рэалізуюцца. Яны планавалі прывесці 150 000 пакістанцаў, але так гэта не атрымалось. І праблема ў тым, што яны насамрэч не ствараюць умовы, каб людзі працавалі. І неважна, хто вы гэта будзе, беларусы ці мігранты, таму што для таго, каб людзі працавалі, неабходна не толькі даць нейкае жытло, там нейкую, ведаеце, нейкае абшчэжыцце з вельмі дрэннымі умовамі, з агульнай там кухняй і туалетам, але людзі таксама разумеюць, што ім неабходна траціць свае грошы на тое, каб набываць ежу, набываць вопратку, як вы сказалі, а гэта ўсё каштуе нашмат даражэй, чым у іх краінах, калі мы гаворым пра мігрантаў там з Узбекістана ці з Пакістана. І тым больш гэтыя людзі едуць на заробкі у іншыя краіны, як гэта і робяць беларусы таксама, калі яны едуць, напрыклад, на нейкую сезонную працу ў іншыя краіны, каб зарабляць грошы, гэтыя грошы прывесці дадому, да сваёй сям'і. А тут атрымліваецца, што нічога не атрымліваецца, так? Нічога не застаецца з гэтых заробкаў. Але пытанне зусім у іншым. Пытанне мігрантамі не вырашыш менавіта тое пытанне, якое стварылась, тую катастрофу, якая стварылась на рынке працы, таму што дэфіцыт зараз настолькі вялікі, ён не толькі па кваліфікаваным спецыяльнасцям, але і таксама па спецыяльнасцям без кваліфікацыі, такія як нейкія сезонныя працоўныя рукі, там людзі, якія наводзяць уборку на вуліцы, там і так далее. Гэта таксама вялікая дзірка у працоўным рынку, якую некім закрываць. І таму гэтае пытанне, яно стаіць востра, таму што, калі вось, ведаеце, гэтыя людзі працуюць і робяць тое, аб чым чыноўнікі заўсёды гавораць як нейкае дасягненне. Вось у нас чыстыя вуліцы, вось мы сабралі там сколькі-то ўражая, вось мы гэта зрабілі, вось мы гэта зрабілі. А насамрэч некаму зараз гэта рабіць, некаму працаваць. І таму, а тое, што датычыцца вёскі і непасрэдна працы ў вёскі, тым больш, калі мы гаворым пра Віцебскую вобласць, чаму менавіта з Віцебскай вобласці яны пачалі? Таму што там запазычанасць па заробках перавысіла ўжо нават $1 000 000.
наколькі я Не ведаю. то, так, не толькі гэтая запазычанасць, там наогул фінансавы стан усёй вобласці, ён настолькі дрэнны, таму што там ёсць толькі пара прадпрыемстваў, якія з'яўлялись заўсёды цягніком гэтай вобласці, як Нафтан, напрыклад. Але калі ва ўмовах санкцый Нафтан не можа зарабляць грошы, і ён, на жаль, не публікуецца ніякай статыстыкі, ніякай справаздачнасці фінансавай па гэтаму прадпрыемства, але зразумела, што калі, напрыклад, мы глядзім на справаздачнасць Новополацка, так, горада ў гэтым рэгіёне, там заўсёды нейкае вельмі дрэннае становішча, там запазыкі, там страты па прадпрыемствам і гэтак далей. То бок гэта значыць, што тыя прадпрыемствы, якія былі цягнікамі гэтай вобласці, яны зараз не працуюць, і вобласць у вельмі дрэнным стане. Некаму працаваць, бізнес задушылі, бізнес не стварае новыя працоўныя месцы, не ствараецца ніякіх умоў для таго, каб прыходзілі інвестары і развівалі нейкі уласны бізнес, нейкія тэхналогіі, стваралі працоўныя месцы. Нічога гэтага не робіцца. Больш за тое з'язджаюць людзі. Частка з'язджае ў сталіцу, ў Мінск, частка з'язджае наогул з краіны, у іншыя краіны. І гэта вялікая страта людзей, якую, ну, ты не закрыеш мігрантамі. Вось у гэтым пытанні, таму чаму чыноўнікі не ствараюць умовы для таго, каб беларусы працавалі. Ну, такая, яны ж да гэтага стварылі ўсе ўмовы, каб беларусы з'ехалі. Таксама вось вельмі добры прыклад у Віцебскай вобласці, горад Полацк. Я оттуда самародам, вось ужо 2 тыдні вісіць аб'яўленне на пошце, што требуюць, шукаюць працоўных на пошту, якія будуць развазіць гэтую пошту на аўтамабілі, выдаюць аўтамабіль, выдаюць жытло, таксама за якое неабходна плаціць, акрамя камунальных. Але з усіх аб'яўленняў толькі адно сарвалі гэтую штучку. Усё, то есть нікога не цікавіць гэта. Ніхто не хоча ісці працаваць на нейкія дзяржаўныя прадпрыемствы, дзяржаўныя арганізацыі, таму што мала з таго, што гэта заўсёды нейкі ціск, залежнасць ад дзяржаўнай структуры, так яшчэ і заробкі вельмі маленькія, за якія, ну, нельга жыць наогул. Ты не можаш дазволіць сабе наўпрост пакупаць там мяса кожны дзень, нейкую ежу разнообразную, каб, ну, просто жыць, добра жыць, без усялякіх там излішак. Ясна, дзякуй вялікі. Вось да таго ж Вожык Патрыёт, наш слухач і глядач нашага стрыму, піша, што кажуць, што ў Беларусі высокія заробкі, але беларусы ў вёсках запытваюць, дзе гэта гатовыя плаціць па $700. Ну вось, гэта таксама пытанне, таму што ў вёскі нікому не прапануюць гэтыя заробкі ў 700 ці ў $500. Адзінае, што там, канешне, некаторыя па некаторым прафесіям зарабляюць і па 4, і па 3 тысячы рублёў, але гэта толькі ў сезон, то бок гэта там 4-5 месяцы, а астатні час людзі наогул не працуюць і нічога не атрымліваюць. І калі мы падзелім гэтыя заробкі на ўвесь год, на 12 месяцаў, тады атрымліваюць зусім не $500, а 250. А гэта зусім іншыя рэчы. І таму тут таксама неабходна ўлічваць, што тыя людзі, хто жывуць у вёсцы, яны разумеюць, што тыя заробкі, якія яны атрымліваюць, даже калі гэта там $300-400, яны павінны траціць гэтыя заробкі на тое, каб пакупаць паліва, ездзіць у нейкі абласны цэнтр, каб наведаць лекара, каб давазіць сваіх дзяцей у дзіцячыя садкі, ў школы, таму што гэтага нічога няма ў вёсках у беларускіх. Адзіныя вёскі маюць вось нейкія навучальныя установішча, нейкія там крамы, тым больш там паліклінікі ці лекароў. Гэта вялікае пытанне, таму што няма ніякай інфраструктуры, ніякіх умоў і стымулаў, каб людзі ехалі ў вёску і працавалі там, развівалі нейкі бізнес, развівалі сельскую гаспадарку. І перш за ўсё тут пытанне права уладальніка на землі, таму што калі ты не валодаеш сваёй зямлёй,
навошта цябе нешта там развіваць, таму што ты не можаш перадаць сваім дзецям гэта, ты не можаш гэтым кіраваць так, як ты лічыш патрэбным, як гэта будзе эфектыўна, таму што ў кожны момант да цябе могуць прыйсці чыноўнікі і сказаць: не, прабач, гэтую землю мы ў цябе забіраем, таму што неабходна яе аддаць яшчэ камусьці. Таму гэта вялікае пытанне, якое пака яно не будзе вырашана, нічога не створыцца ў вёсках. Аліса, давайте вось трошки паразважаем. Сам Лукашенко кажа, што узбекі патрэбныя, каб не пусцела беларуская зямля. Вось, але як мы ўжо заўважылі, было нескладана заўважыць, за апошні як мінімум 6 гадоў зрабіў усё магчымае, каб яна апусцела сапраўды. Вось, але цяпер ён спрабуе залатаць гэтую і працоўную, і дэмаграфічную дзірку, так? Вось, усё ж такі, што ён можа сёння зрабіць? Што ўвогуле можна зрабіць сёння, каб трошкі лепш сталі ўмовы для жыцця і працы насельніцтва Беларусі ўнутры краіны? Перш за ўсё, спыніць рэпрэсіі па палітычных матывах, потому што гэтыя рэпрэсіі яны не спынялись. Па сённяшні дзень, напрыклад, той же Нафтан, калі мы бярэм, па сённяшні дзень там адбываюцца ператрусы і звальненні па палітычных матывах людзей. Калі таксама мы бачым шмат якіх вакансій на Нафтане, то есть шукаюць інжынераў, шукаюць працоўных, заробкі невялікія, але людзей прадоўжваюць звальняць па палітычных матывах. І тое ж самае адбываецца на кожным прадпрыемстве. То бок спыніць палітычныя рэпрэсіі гэта так проста. Узяць і спыніць, даць адзін прыказ, каб спыніць гэтыя рэпрэсіі. І людзі будуць задумвацца, што добра, нешта лепей адбылося ў Беларусі, так? Там на маіх калег не звальняюць па палітычных матывах, мяне не вызываюць на нейкія там дапросы. Гэта ўсё будзе паўплываць. Таксама неабходна, тут вельмі складана гаворыць пра тое, што адна справа спыніць рэпрэсіі, а іншая справа ствараць умовы. А калі мы гаворым ствараць умовы пра тое, што каб ствараць умовы для вяртання людзей у Беларусь, вяртання спецыялістаў, неабходныя грошы. А грошы гэтыя недзе браць, таму што ён не ідзе на дыялог ні з грамадствам, не ідзе на дыялог з міжнароднымі партнерамі, не ідзе на дыялог з дэмакратычнымі сіламі. Калі б гэты дыялог адбыўся, адразу бы адбыліся і змены, і людзі бы зразумелі, што, канешне, не адразу, там не ў гэты год, але праз год, праз два людзі пачалі думаць аб тое, каб вяртацца на радзіму сваю, каб пачынаць зноў ражаць дзяцей, таму што зараз не ражаюць дзяцей, таму што няма будучыні. Не бачаць людзі гэтую будучыню пры Лукашэнке. Лукашенко забараніў ім галасаваць і абіраць таго прэзідэнта, якога беларусы лічаць неабходным для сваёй краіны. Ён гэта забараніў, але ён не можа забараніць адмаўляцца ражаць дзяцей. То бок гэта такія, можна назваць, пратэст беларусаў супраць рэжыму. Вось яны прост не ражаюць дзяцей, не развіваюцца ў краіне, прост з'язджаюць з краіны, таму што яны супраць гэтага рэжыму. Я яшчэ прачытаю некалькі каментароў, дзякую вялікія. Зови меня просто Джек пишет. Говорят, власти стали брать на работу таких, как я, осужденных за экстремизм. Но до меня пока эта благодать еще не дошла. Вот такие у нас есть водгуки, так? Дарэчы, што думаеце наконт? Вось была такая сапраўды інфармацыя, нібыта нават у Польшчы каму-то не далі абарону, так? Нібыта, што рэпрэсій у Беларусі больш няма, казалі. Вось, а мы бачым вось... Слухайце, тое, што адбываецца ў Польшчы, гэта таксама складана каментаваць, таму што частка людзей атрымлівае міжнародную абарону, хтосьці не атрымлівае. Тут больш, наверное, не ад палітыкі краіны залежыць, а такія кейсы залежаць ад чыноўнікаў, якія прымаюць рашэнне на месцах. Залежыць ад горада, ад месца, дзе ты запытваеш гэтую міжнародную абарону. Усё ж чалавечы фактар, ён застаецца, на жаль.
Калі мы гаворым пра тое, што адбываецца ўнутры краіны, канешне, рэпрэсіі не спынены. І тое, што гавораць глядачы і пішуць у каментарах, што гавораць пра тое, што бяруць на працу, але перш за ўсё надо змяніць указы, пастанаўленні, які Лукашенко падпісаў. Напрыклад, тое, што неабходна пры працаўладкаванасці на дзяржаўнае прадпрыемства мець характарыстыку з праваахранительных органаў, што ў цябе не было ніякай адміністратыўных парушэнняў, тым больш там па палітычных статьях. Таму, калі гэта не будзе адменена, можна браць каго заўгодна, а потым праз 2-3 тыдні звальняць. Таму нічога не змяняецца, пакуль няма змены на ўзроўні заканадаўства. Тым больш няма даверу да таксама і зменаў заканадаўства, таму што мы ведаем, як працуюць беларускія суды. Сёння заканадаўства няма, яны пішуць гэтае заканадаўства заднім числом. Яны робяць тое, што не адпавядае зусім заканадаўству. Таму тут няма даверу ні да аднаго, ні да другога шляху. Так, дзякуй вялікі. А пакуль адным не хапае нават на базавыя патрэбы, іншая катэгорыя беларусаў назірае анамальны рост сваіх даходаў. Пагаворым пра сацыяльную няроўнасць у Беларусі. Статыстыка паказала, што заробкі чыноўнікаў растуць удвая хутчэй за сярэднія па краіне 15,1% супраць 7,5%. Гэта свядомая купля лаяльнасці вертыкалі ў складаныя часы, як думаеце? Ну так, канешне, гэта адбываецца не толькі з чыноўнікамі. Зараз мы з камандай працуем над платформай, якая аналізуе фінансавае становішча дзяржаўных прадпрыемстваў. То бок гэта такая незалежная платформа, якая працуе з дапамогай штучнага інтэлекта, яго алгарытмаў. І мы зараз запусцілі 100 пілотных прадпрыемстваў, і што мы бачым? Шмат якія прадпрыемствы, якія з'яўляюцца стратнымі, у них шмат запазычанасцяў, там отрицательная рентабельнасць і гэтак далей, няма ніякіх прыбыткаў, але страты растуць кожны год. Але пры гэтым фонд заробкаў упраўленчага састава прадпрыемства, ён расце ў 2-3 разы. То бок як растуць страты, так з такімі ж тэмпамі расце фонд заробкаў менеджераў і упраўленцаў на гэтых прадпрыемствах. То бок тыя, хто управляе такімі прадпрыемствамі, гэта часцей за ўсё гэта такія стаўленыя менеджеры, якія не маюць ніякага разумення, як кіраваць прадпрыемствам. Гэта былі, напрыклад, супрацоўнікі праваахоўчых органаў. Яны атрымліваюць заробкі, павышаюць для сябе заробкі, нягледзячы на тое, што прадпрыемства нічога не зарабляе. І гэта такая агульная тэндэнцыя па краіне, калі Лукашенко спрабуе купляць лаяльнасць, не толькі ідэалагічна запужвае людзей, але таксама праз грошы, праз заробкі. Ясна, дзякуй. Такая сітуацыя сёння ў краіне. Тым часам Белстат папярэджвае аб зменах у даходах насельніцтва, якія, цытата, людзям наўрад ці спадабаюцца. Што менавіта хаваецца за гэтай фармуліроўкай: замарозка выплат ці новыя паборы? Слухайце, ну тут насамрэч цяжка сказаць, што яны там, якія змены рыхтуюць. Я пакуль што не бачыла гэтую навіну, але тое, што датычыцца заробкаў. Таксама вельмі цікавая рэч, калі мы паглядзім на афіцыйную статыстыку, то сярэдні заробак у чэрвені склаў па краіне амаль што $1000. Пры гэтым людзі адчуваюць таксама, што тая $1000, якая была, напрыклад, у год ці 2 гады таму, яна зусім не адпавядае той $1000, які яны атрымліваюць сёння. То бок пытанне, што людзі могуць дазволіць сябе купіць за гэтыя грошы, набыць за гэтыя грошы. І тут вельмі цікава, што зараз даляр гэта ўжо не такі эфектыўны паказчык ці эквівалент даляру, так, заробкаў беларусаў, які
открывае нам адчыняе рэальную карціну на тое, што адбываецца з заробкамі. Зараз лепей глядзець на расійскі рубль і вось індексаваць свае заробкі ў расійскія рублі і глядзець, што ты можаш набыць у расійскіх рублях, колькі ты атрымліваеш заробкаў. Таму што гандаль Беларусі, ён залежыць наўпрост ад Расіі, як вонкавы рынак збыта і таксама як лагістычны путь асноўны. І таму гэта вельмі важнае пытанне, каб людзі ўжо адыходзілі ад вось гэтага пераліка заробкаў праз даляры, таму што няма, ведаеце, складаецца такое ўражанне, што заробкі растуць, то бок людзі пачынаюць жыць лепей, але насамрэч гэта не так. Ёсць паказчыкі інфляцыі 4,3%. Гэта вельмі маленькія, у параўнанні з апошнімі паказчыкамі, з апошнім годам таксама. Але гэта таксама не паказвае то, што насамрэч адбываецца з коштамі. І зараз мы будзем бачыць таксама вельмі цікавую карціну, таму што так, інфляцыя 4,3%, але зараз адбываецца паліўны крызіс у краіне і бачу, што ў мяне камера нешта робіць странна. Ездзіць кудысьці, хаця я не рухаюсь зусім. Спецэфекты. У нас эфір са спецэфектамі. Так, вось. Таму вось тое, што зараз будзе адбывацца, то бок той крызіс паліўны, які адбываецца зараз у краіне, зараз у Расіі і ў свеце цалкам, гэта таксама будзе паўплываць на тыя кошты, якія будуць змяняцца ў Беларусі. Таму што гэтыя кошты паўплываюць на ўсе тавары, таму што яны складаюцца ў сябе кошт кожнага тавара. Ці малако, ці хлеб гэта, ці бульба, наогуле усе харчовыя тавары, яны маюць у сябе кошце вось гэтае паліва. Прабачце, не магу глядзець. Эмацыйныя арэлі сёння ва ўсіх, нават у камер. Не ведаю, што гэта адбываецца такое. Ясна. Але спрабуем так. Але будзем далей размаўляць, як ёсць, так? Падаткавікі пачалі адкрыта пагражаць уладальнікам нерухомасці адміністратыўкай і абяцаюць заўважыць кожнага. Дзяржава канчаткова перайшла ў рэжым татальнага фінансавага кантролю? Ці яна не выйшла? Вось, насамрэч, яна туды і не выходзіла ніколі. Але зараз чаму гэта адбываецца? Таму што дзяржаўны бюджэт вельмі складана папаўняць тымі сродкамі, якія з'яўлялись галоўнымі інструментамі папаўнення бюджэта апошнія гады. То бок падаткі, гэта перш за ўсё. А што адбываецца зараз у краіне? Бізнес душаць, насамрэч. Бізнес не можа развівацца. З 22-го года вось існавала гэта рэгуляванне цен, якое не дазваляла зарабляць больш грошай для бізнесу. А калі ты не зарабляеш, ты насамрэч і падаткаў плаціш менш. Таксама, акрамя падаткаў, гэта былі тарыфы і штрафы. Тарыфы, напрыклад, на тыя ж камунальныя паслугі, на розныя іншыя паслугі, іх падвышаюць кожныя паўгады, і ўжо больш няма куды, таму што ад гэтага залежыць тое, што будуць мець тыя ж пенсіянеры ў сваіх кішэнях, таму што калі мы павялічваем тарыфы на камунальныя паслугі, напрыклад, для пенсіянера, які атрымлівае пенсію 800-900 рублёў, гэта вельмі адчувальна. І таму вось гэтая сацыяльная напружанасць, вернее, пагроза сацыяльнай напружанасці, якая можа адбыцца з прыездам мігрантаў, з скарачэннем заробкаў, з скарачэннем пенсій. Гэта ўсё, канешне, паўплывае на тое, у якім накірунку будуць працаваць тыя ж падаткавыя сістэма, каго яны будуць спрабаваць здымаць больш грошай, так? Таму што, як я кажу, ўжо падымаць нейкія тарыфы няма магчымасці, будуць ісці па бізнесу і
правяраць гэты бізнес. Як мы ведаем, у нас 99% гэта бізнес, які вінаваты у тым, што яны не рабілі, і будуць вось праз штрафы розныя дамагацца, как папаўняць бюджэт, таму што падаткаў няма. Ну, вось такая карціна адбываецца. Гэта, канешне, вось тыя меры, якія прымалі чыноўнікі па рэгуляванню цэн, па стварэнню горшых умоў для бізнеса. Гэта былі такія кароткатэрміновыя меры, якія паспрыялі таму, каб Лукашенко застаўся на сваім палітычным месцы, але прывялі да доўгатэрміновых праблем і пытанняў, якія зараз незразумела, як вырашаць, таму што на вырашэнне гэтых пытанняў патрэбна шмат грошай, а ніхто гэтыя грошы даць не можа. Скажыце, калі ласка, ці можна казаць, што у беларускай казны сёння востры дэфіцыт валютных рэзерваў і што пра гэта сведчыць? Ну, я б не сказала, што у нас дэфіцыт валютных рэзерваў. Тут таксама неабходна разумець, золатавалютныя рэзервы, яны зараз наадварот меюць рэкордныя значэнні, паказчыкі, але гэта дасягнулася за кошт таго, што перш за ўсё золата стала даражэй, па-другое, Беларусь не плаціць пазыкі вонкавыя. То бок для Беларусі была дана нейкая такая адсрочка гэтых плацежэй па доўгу Расійскай Федэрацыі. А гэта не адзначае, што у Беларусі рэзервы павялічвались. Гэта адзначае, наўпрост, што гэта адсрочка плацежа, але яна нікуды не знікла. І Расія можа патрабаваць гэтыя плацежы ў любы момант. І вось што будзе рабіць тады Беларусь, тады будзе вельмі вялікае пытанне по дэфолту, по вонкавым пазыкам. Таму зараз нельга казаць, што гэта нейкі крытычны дэфіцыт, і з іншага боку нельга казаць, што гэта там Беларусь стала больш багатай краінай, таму што вось яны нешта зарабілі. Нет, яны проста адклалі плацежы, за кошт чаго золатавалютныя рэзервы павялічваліся. І таксама, калі мы глядзім на склад золатавалютных рэзерваў, у сувязі з тым, што Беларусь не гандлюе практычна з еўразвязам, уведзены санкцыі, то і патрэбы ў еўра і ў далярах няма такой вялікай, як гэта было раней. Таму тут насамрэч у нас і курс зараз фармуецца фактычна рыначным механізмам, то бок на выснове попыту і прапаноў. Таму гэта толькі сведчыць аб тым, што вот зараз адбываецца тое, што тыя пазыкі, якія ёсць, па іх не плацяцца грошы. Але яны павінны будуць выплачаны крыху пазней. Ясна, дзякуй. Яшчэ адно пытанне, важная тэма, пра якую мы размаўляем на гэтым тыдні. Брэнд Гонар спыняе працу, Лад Бумага ліквідуе сваю кампанію ў Беларусі. Што за сігналы чарговыя у нас для нашага бізнеса? Ну, слухайце, тыя бізнесы, якія мелі пад сабой, ведаеце, такую місію прадвігаць нацыянальныя інтарэсы, нацыянальную ідэнтычнасць, гэта заўсёды рызыковы бізнес у межах нашай краіны, калі ты вядзеш бізнес унутры краіны. Таму што ў любы момант да цябе могуць прыйсці і сказаць, што гэта нейкі экстрэмісцкі сімвал ці нешта яшчэ. Па-другое, тое, што наогул бізнес зачыняецца, гэта ўжо тэндэнцыя такая не толькі сённяшняга лета ці сённяшняга года, гэта доўгая тэндэнцыя, якая цягнецца ўжо некалькі гадоў, таму што адбываецца тое, што адбываецца. Рэгуляванне коштаў, няма ніякіх умоў і доступу да фінансавання, няма умоў для прыцягнення інвестыцый, і больш за тое, людзі ўнутры краіны, яны падзяліліся на два
так скажем, на две часткі. Тыя, хто сталі зарабляць усё больш, але яны тады пакупаюць і набываюць нейкія там дарагія рэчы, гэта не пра крамы, пра беларускі бізнес нейкі. Ці людзі, якія навогул не могуць нічога сябе набываць, акрамя таго, каб хадзіць там у фікс-прайс і у Еўраопт і пакупаць нейкую ежу на акцыях. Таму вось гэтае падзяленне людзей на больш бедных і на больш багатых, яно стварае вельмі дрэнныя рэчы, таму што зараз будзе працаваць нейкі бізнес, які будзе працаваць для элітнай часткі беларусаў, і бізнес, які будзе працаваць наадварот для людзей, у якіх вельмі нізкія даходы. Ясна, дзякуй. Мы бачым, як у Гродні спрабуюць перапрадаць гасцініцу на вуліцы Паповіча, калі я не памыляюся, так, якую вось выставілі яе зноў на аукцыён, якую адабралі у кітайцаў, у кітайскіх інвестараў. Ці застаўся ў Беларусі хаця б нейкі інвестыцыйны клімат, акрамя вось прымусовага? Няма ніякага інвестыцыйнага клімата, больш за тое, няма ніякіх інвестыцый. Таму што калі мы паглядзім на статыстыку, хто з'яўляецца інвестарам у нашай краіне, гэта перш за ўсё Расійская Федэрацыя, гэта укладанне грошай, інвеставанне ў грошай у тыя праекты, як кажуць, імпартазамяшальныя праекты, але насамрэч гэтыя праекты датычацца ваенна-прамысловага комплекса. Гэта таксама Кіпр, але што такое Кіпр? Кіпр – гэта офшор, праз які ідуць грошы таксама ад тых жа беларусаў, чыноўнікаў, якія скралі гэтыя грошы з дзяржаўнага бюджэта і інвестуюць іх у іншы бізнес унутры краіны праз кіпрскія офшоры. Гэта таксама Саудаўская Аравія. Тут гісторыя вельмі схожая з Кіпром. Таму няма ніякіх сапраўдных інвестыцый, якія могуць быць зараз у Беларусі, таму што няма ні абароны уласнай маёмасці, няма ніякіх стымулаў і матывацыі для вядзення бізнеса, няма ніякай абароны і наогул стабільнай палітычнай сітуацыі, калі ты разумееш, што ты адчыніш бізнес, укладзеш свае грошы і завтра будзе адбывацца ўсё тое ж самае, што і учора. Ці, напрыклад, заканадаўства будзе заставацца такім жа. Гэтага ўсяго няма ў Беларусі, і гэта вельмі паўплывае на тое, што адбываецца з развіццём бізнеса. Дзякую. У нас засталося не так шмат часу, але хацелася б яшчэ... Давайте абагульнім увогуле, якая эканамічная сітуацыя сёння ў нашай краіне, што стала горш, што стала, можа, раптам лепей нават, так? І яшчэ будзе адно пытанне. Слухайце, калі падводзіць такія вынікі, вельмі складана сказаць і назваць тыя рэчы, якія сталі лепш, але ёсць, канешне, кароткатэрміновыя рэчы, у якіх таксама ёсць наступства, але негатыўныя наступства. Напрыклад, Лукашенко павялічыў экспарт бензіну ў Расію. Гэта зараз для нас добра, таму што гэты бензін каштуе столькі ж, сколько на мировым рынку, а пры гэтым нам няма неабходнасці праз нейкую доўгую лагістыку везці гэты бензін у іншыя краіны. А вось толькі прывёз у Расію і прадаў і атрымаў тыя ж грошы, што дагэтуль, напрыклад, у Кітаі ці ў іншых краінах. Гэта добра, але ў кароткатэрміновы час. Калі мы гаворым пра нейкія дрэнныя наступствы, гэта таксама можа быць рызыкай дэфіцыта паліва ўнутры краіны, павышэння коштаў на паліва ўнутры краіны і нейкіх пагроз са страны Пуціна, калі гэтыя аб'ёмы не будуць пастаўляцца ў Расію. Таксама вялікая рызыка ізносу абсталявання на НПЗ беларускіх, якія зараз працуюць на максімальных мощнасцях.
Тое, што добрага адбываецца тут таксама вось, ну нічога нельзя казаць, таму што мы бачым і дэфіцыт кадраў, які ніяк не вырашаецца, мы бачым, што зачыняецца ўласны бізнес, мы бачым, што заробкі растуць толькі ў намінальным выражэнні, але насамрэч пакупацельская спасобнасць яна становіцца менш, эфектыўнасць производства, то бок производительность труда, яна зніжаецца, і гэты разрыў паміж ростам заробкаў, тэмпам ростаў заробкаў і тэмпам роста эфектыўнасці, ён павялічваецца з кожным годам, а гэта значыць толькі адное, што эканоміка не становіцца эфектыўней, але іздержкі для ўсіх прадпрыемстваў растуць. І прадпрыемства наўпрост сутыкаюцца з пытаннем, калі неабходна аддаваць амаль усе грошы і больш браць крэдытаў, каб плаціць падаткі, каб плаціць заробкі, але пры гэтым нічога не зарабляць. І гэта, канешне, ўсё дрэнна, і яно у адзіны час можа ўсё як нейкі пузыр лопнуць і прывесці да таго, што будуць прадпрыемствы банкроты, якія будуць зачыняцца, і пры гэтым у нас ніякай сацыяльнай падтрымкі для людзей, якія будуць апынуцца ў такім становішчы, якіх будуць звальняць, скарачаць там персанал, гэта будзе вялікая страта тады і цяжка для людзей, перш за ўсё. Так, яшчэ одно пытанне ад Вожыка Патрыёта. Так, мы маем час. Ці бачыце, Аліса, цяпер перспектывы развіцця такіх нацыянальных бізнесаў, я так разумею, як вось Гонар, да, там тыя, што пазакрываліся, альбо будуць сачыць за тымі, хто застаўся, і калі пойдзе рост актыўнасці, то адразу пад корань? Ведаеце, я думаю, што калі пойдзе так далей, як зараз адбываецца, тую палітыку, якую прасоўвае Лукашенко і усе ўвогуле чыноўнікі лукашэнскія, яны вельмі напужаны тым, калі людзі адчуваюць сябе неяк ідэнтычна і асацыююць сябе з беларусамі, таму што беларусы гэта нашмат болей, чым нейкі Лукашенко, які кіруе там краінай 30 гадоў. І калі вось гэта самапазнанне людзей, яно выходзе праз нейкія такія нацыянальныя бізнесы, нацыянальныя ідэі, гонар за сваё беларускае. Гэта заўсёды ўспрымаецца беларускімі палітыкамі як рэжымнымі палітыкамі, як пагроза. Пагроза таго, што яны такімі не з'яўляюцца, і яны не частка Беларусі. Яны наўпрост ворагі Беларусі, якія ствараюць толькі дрэнныя нейкія рэчы для беларусаў і для нашай краіны. Таму я лічу, што яны будуць, канешне, зачыняць, сачыць за ўсім гэтым, каб нічога такога не адбывалася, таму што ўсё, што звязана з нейкай нацыянальнай ідэнтычнасцю, яны асацыююць з нейкім унутраным паўстаннем. Але насамрэч гэта зусім розныя рэчы. Дзякуй. І апошняе пытанне, без якога не праходзіць ніводны наш эканамічны эфір. Што ў нас там з курсамі, у якой валюце лепей там захоўваць свае грошы, калі яны ёсць? Ці варта здаваць долары, ці наадварот іх набываць? Слухайце, ну тут таксама вось уже я уже устала гаворыць пра адно і тое ж, што зараз неабходна назіраць за расійскім рублём, а не за доларам, таму што наш гандаль адбываецца ў расійскіх рублях, больш экспартуем мы ў Расію, таму больш неабходна назіраць за рухам расійскага рубля і сачыць за гэтым, таму што гэта будзе адбівацца і на беларускам рубле. Дзе захоўваць свае грошы? Ну, дыверсіфікацыя гэта заўсёды быў лепшы шлях. Калі ёсць магчымасць набываць даляры зараз, калі яны каштуюць вось так танна ў параўнанні там з апошнім годам, то, канешне, добра іх набываць, таму што гэта гісторыя не пра заўсёды, таму што калі толькі будзе нейкае паслабленне санкцыйнае, напрыклад, так, ну, мала ли,
нешта адбудзецца, ці Лукашенко пойдзе ўсё ж на дыялог, таму што зараз неабходны гэты дыялог і для эканомікі беларускай, і для самого Лукашенко. Як толькі адчыняцца нейкія дзверы і пачнецца гандаль з краінамі еўразвязу, з США, напрыклад, ці яны, напрыклад, пачнуць гандляваць з іншымі краінамі калійнымі ўгнаеннямі, больш так нарошчваць гэты экспарт. Гэта ўсё будзе прыводзіць як да паступлення валюты ўнутры краіны, так і павелічэнню попыту на гэтую валюту. І ад гэтага будзе ўжо плясаць курс. Таму зараз неабходна сачыць за расійскім рублём, але калі ёсць магчымасць набываць таны даляры, набывайце. Дзякуй вялікі. Мы на гэтай ноце скончым наш эфір. Яшчэ я не магу не зачытаць каментар аднаго з нашых слухачоў, гледачоў. Алеса вельмі добра размаўляе па-беларуску. І дзякуй, малайчынка. Дзякуй. Для вас сёння працавала са студыі Еўрарадыё Марыся Вайтовіч. У нас у гасцях была эканамістка Аліса Рыжыченка. Да наступнай сустрэчы. Да пабачення.